Очень довольная, нам дают очень много информации. Очень благодарна учителю. Сёння ў полі зроку Александра Рагачова аматары кітайскай культуры ад мала да вяліка. Першы візіт прафесара ў Паднябесную адбыўся ў 2000 годзе. З таго моманту праца не прыпынялася, а сувязі толькі ўзмацняліся. Адзін з галоўных паказчыкаў працы – стварэнне інстытута Канфуцыя. Институт Конфуция – это такая структура, которая имеет многогранную область применения, основной целью которой является развитие связей между нашими странами, нашими гражданами, не только в плане изучения китайского языка, но это развитие связей культурных и в том числе научно-технических. Вакуумна-плазменныя тэхналогіі, распрацоўка метадаў фарміравання і даследавання ўласцівасцей нанакампазіцыйных, легіраваных арганічных і неарганічных пакрыццяў. Супрацоўніцтва з кітайскімі навукоўцамі з кожным годам становіцца больш цесным. Акрамя тэхнічных сувязяў нас аб'ядноўвае гістарычнае мінулае. Супрацоўнікі інстытута Канфуцыя пад кіраўніцтвам Александра Рагачова сумесна з гісторыкамі займаліся пошукамі беларускіх лётчыкаў, якія прымалі ўдзел у японска-кітайскай вайне. Участие белорусских летчиков очень высоко оценивается в Китайской Народной Республике. Их там помнят, знают. Есть там памятные знаки, в которых отмечается именно участие белорусов в этой войне. И они выделили определенные даже финансы, инициировали вот такие исследования. И, в принципе, мы в рамках Института Конфуция их провели. Розныя кірункі супрацоўніцтва з Паднябеснай былі заўважаны на самым высокім узроўні менавіта за плённую працу, якая доўжыцца некалькі дзесяцігоддзяў, і была аб'яўлена падзяка прэзідэнта. Бо Кітай для Беларусі партнёр стратэгічна важны. Я эту награду рассматриваю не только как личный результат, но результат хотя бы сотрудников лаборатории, сотрудников университета. Сотрудничество стран – это сотрудничество людей. И именно развитие вот этих связей на уровне между специалистами, на уровне ученых, на уровне преподавателей, на уровне студентов даже является очень важным. За сухімі лічбамі эканамічных паказчыкаў і маштабнымі інфраструктурнымі праектамі стаіць самае галоўнае – людскі капітал. Менавіта чалавек сваімі намаганнямі і энтузіазмам стварае магутны падмурак для доўгатэрміновага і плённага супрацоўніцтва паміж краінамі.